Еўрапейскі звяз збіраецца накласці на рэжым Лукашэнкі такія самыя санкцыі, якія ўжо дзейнічаюць супраць Расіі. А сам Лукашенко тым часам анансуе нейкую вялікую здзелку з ЗША. Што ўсё гэта значыць для дыктатара і чым свеціць беларусам? Зараз высветлім. Вы глядзіце перадачу «Двубой». Меня зваць Зміцер Міцкевіч, і сёння гэтыя тэмы разам са мной будуць абмяркоўваць нашы госці. Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады. Добрый день. А таксама Віталій Рымашэўскі, прадстаўнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі і таксама дэлегат Координацыйнай рады. Добрый вечер. День. Вечер добрый. Давайте ўсё ж пачнем з таго, што ўжо дакладна анансавана. Дык вось, панове, ці трэба беларускім дэмакратычным сілам дабівацца таго, каб супраць рэжыму Лукашэнкі былі ўведзеныя такія ж санкцыі, як і супраць Расіі? Артём, калі ласка. Калі казаць пра тыя ж санкцыі, якія ўведзены супраць Расіі, то фактычна гарманізацыя санкцый амаль на 80% яна ўжо адбылася. Гэты працэс проста працягваецца, і мы ведаем з таго, што адбываецца там у тым ліку ў кулуарах, у нейкіх камунікацый з заходнімі палітыкамі ў еўрапейскім звязе, што фактычна пытанне санкцыяў за саўдзел у вайне, ён стаіць на парадку дня. Ён стаіць на парадку дня, і вось гэтыя адсоткі, якія засталіся, фактычна яны могуць далей уводзіцца, а таксама вельмі востра стаіць пытанне кантролю ўжо введзеных санкцый. Гэта насамрэч самае галоўнае. Што тычыцца пытання, звязанага з праваабарончымі санкцыямі, то тут хутчэй сітуацыя хутчэй за ўсё будзе трохі іншая, бо мы бачым нейкія сігналы з боку рэжыму Лукашэнкі, таму ключавы пасыл еўрапейскага звязу гэта гарманізацыя санкцый, каб Беларусь менш дапамагала Расіі фактычна ў суагрэсіі супраць Украіны. Віталь? Калі зараз казаць толькі пра сінхранізацыю санкцый паміж Беларусю і Расіяй, па-першае, не кажучы пра глобальны кантэкст, Азербайджана, Арменіі, Грузіі, Турцыі і, самае галоўнае, Казахстана, праз которые абыходзяцца в асноўным гэта краіны, праз которые санкцыі абыходзіць Расія. А мы кажам толькі пра Беларусь, гэта проста пусты папулізм. Гэта першае, а другая гэта велізарная шкода беларускаму народу. Таму што, можа, мой апанент не ведае, але вось ваша палітыка спадарства ўжо прывяла да таго, што ў некаторых сектарах Беларусь мае большую колькасць санкцый, чым Расія. Некаторыя станкі, напрыклад, да, можна возіць у Расію, а ў Беларусь ужо не. Калі мы возьмем банкаўскі сектор, да прыкладу, і чыста фармальна палічым колькасць адсоткаў банкаў, супраць которых уведзены еўрапейскія санкцыі, то супраць беларускіх банкаў, калі вы не ведалі, санкцый уведзена больш, 21% беларускіх банкаў, пад санкцыямі у Расіі толькі 19%. Так можна пайти далей. Сінхранізацыя санкцый на дзеле азначае тое, што супраць беларусаў, да беларусаў ўжо пачались, дзякуючы вось такой непрадуманай палітыкі, ставіцца і ў Еўропе як да расейцаў, і да беларускіх імігрантаў, у тым ліку палітычных імігрантаў, ну і да беларускіх грамадзян, што цалкам несправядліва, несумленна і супярэчыць інтарэсам беларускага народа, дапамагае Пуціну акупаваць нашу краіну і ізаляваць Беларусь ад Еўропы. Размова шла ў першую чаргу пра гандлёвыя санкцыі, калі я казаў пра гарманізацыю санкцый. Што тычыцца адносінаў да беларусах просто, то вы не знойдзеце ні аднога выступа, ні адной заявы ў тым ліку нашых палітычных сілаў, якія кажуць, што трэба сінхранізаваць санкцыйныя падыходы да грамадзян Расіі як да беларусаў. Не, мы заўсёды стаім на інтарэсах беларусаў. І нават калі былі зачынены межы з Польшай, мы казалі, першыя пайшлі да польскіх палітыкаў, казалі, адчыніце пагранічныя пераходы для грамадзян Беларусі. Мы стаім на пазіцыі гарманізацыі менавіта гандлёвых санкцый, каб рэжым не мог зарабляць на беларусах і не мог спрыяць Расійскай Федэрацыі ў агрэсіі супраць Украіны. Бо гэта прынцыповая пазіцыя, падтрымка Украіны. Што тычыцца глобальнага кантэксту, глядзіце, ці з'яўляецца Казахстан, ці з'яўляецца Арменія саўдзельнікам агрэсіі супраць Украіны? Не. Таму папулізм гэта іншае. Мы зараз кажам пра абыход санкцый. І давайте не пераводзіць тэму. Мы зараз сказалі пра абыход санкцый. Асноўная краіна, которая дапамагае абыходзіць санкцый, гэта Казахстан. Чаму ні в адной заяве гэта краіна не ўзгадваецца? Так вось, калі мы кажам пра Беларусь, эканамічныя санкцыі, што было б справядліва? Гэта ўводзіць санкцыі супраць сапраўды абаронных прадпрыемстваў і банкаў, которые спансуюць альбо працуюць на вайну. А таксама супраць тых персанальна бізнесоўцаў, а таксама людзей, которые адказныя і вінныя ў рэпрэсіях, крымінальных злачынствах супраць беларускага народа. І на гэтым кропка. А вось эканамічныя санкцыі, пра которые вы кажаце, сінхранізацыя прыводзіць да таго, што у Беларусі гэтых тавараў становіцца менш. І, глядзіце,
гэтыя тавары все одно трапляюцца ў Беларусь. Усе санкцыі, которые павозілі з вашай падачы, там аўтамабілі, станкі, все астатняе ў Беларусі ёсць. Просто яно по завышенных коштах. У выніку режим Лукашенко маржу свою атрымлівае, режим Путина маржу свою атрымлівае, а плацяць за ўсё гэта простыя беларусы. Ну і зрэшты, наконт гарманізацыі санкцый. У Беларусі яшчэ прадаюцца тыя тавары, которые ў России уже не прадаюцца. Ну, напрыклад, у чым вы сёння апрануты? Якія тавары на вас? Ваш строй, ваш костюм, Zara, альбо H&M, у Беларусі яны яшчэ прадаюцца, у России уже не. Вы за тое, каб беларусы таксама не носілі гэту вопратку, так перапраніцеся сам, тады спачатку у кітайскі шырпатрэб, не ўводзяцца санкцыі, но гэтыя фірмы сышлі з маральна-этычных прычынаў, калі пачалася вайна. Гэта не гарманізацыя санкцый на лёгкую прамысловасць менавіта. Тое ж самае, калі кажуць, што санкцыі былі ўведзены ці на медычнае абсталяванне ці іншае. Гэта не так. Гэта фірмы прынялі персанальнае рашэнне, калі Беларусь стала саўдзельнікам агрэсіі разам з Расіяй. Гэта наўпроставы вынік вашай непрадуманага падыхода. Давайте вводзіць санкцыі на прапалую супраць краіны. Замест таго, каб караць диктатора и диктаторов, карается весь белорусский народ, который сегодня по-ранейшаму супраціўляецца режиму Лукашенко. Штодня сёння беларусы ідуць у вязніцы, а іх сваякі, іх бацькі, іх родныя, ці тых, хто ўжо з'ехаў, не могуць атрымаць візы, дзякуючы таму, што вы кажаце, беларусы адказныя, яны саагрэсары, а самі пры гэтым. Апроч таго, гэта ж палітыка удвая лицемерная, таму што з аднаго боку, вось гэта частка дэмакратычных сіл, УПК, УСТ і большасць у Коордынацыйнай радзе кажа, вводзіць эканамічныя санкцыі супраць беларусаў, вынік мы бачым, беларусы плацяць больш за гэтыя тавары. З іншага боку, кладуцца бюджэты. Недасэсман зараз просяцца грошы на падтрымку беларускай дэмакратычнай апазіцыі, каб яна магла ісці ў еўрапейскія крамы і набываць тыя тавары, которые да простых беларусаў вось там, унутры краіны, недасяжны. Вы маеце візу, вы маеце дакументы па легалізацыі, вы можете тут вандраваць. Для простых беларусаў гэта ўсё цяжэй і цяжэй. Уже гарманізавала Германія санкцыі для беларускіх уцекачоў. Калісьці вось Белсат у тым ліку пісаў, што дэмакратычныя сілы адстаялі. Дык не, беларусаў прыраўнялі ў Нямеччыне сёння да расіянаў, і ім не выдаюць гуманітарныя візы. Вось да чаго вядзе такая неразборлівая, непрадуманая палітыка. І мы неаднаразова уже казалі пра санкцыі, которые вводзіліся там. На аўтамабілі падтрыманыя, на вось іншыя безглуздыя санкцыі, на секонд-хенд. Дзе заклікі да таго, каб гэтыя санкцыі былі адменены? Дзе заклікі публічныя ад лідераў дэмакратычных сіл, тых, хто в топе сёння, пра тое, каб былі адчынены памежныя пераходы, пра тое, каб цягнікі запусціліся? Не, на першых палосах мы чуем, увядзіце новыя санкцыі, без аналіза, што працуе, што не працуе. Вось гэта шкодна. Ну, вы кажаце неправду. Справа ў тым, што мы заўсёды кажам, адкройце пагранічныя пераходы для грамадзян. Вы ж самі былі на слуханнях Коордынацыйнай рады і казалі, вось гэтыя добрыя вашы выказванні. Вы же гэта самі казалі пра тое, што вось тут у падыходзе да грамадзян гэта правільны падыход. Я разумею вашу пазіцыю, але калі вы кажаце пра адказнасць Лукашэнкі, хто больш зрабіў, каб юрыдычная адказнасць да Лукашэнкі і яго харуснікаў з дэмакратычных усіх сілаў дасягнуў? Якая каманда гэтым займалася? Ну, давайте шире, не ваше. Кажем з вами не про отказность Лукашенко, а про введение новых санкций да удачынення да беларускага народа. Калі вы хочаце паразмаўляць про отказность Лукашенко, то гэта іншая тэма. Я готовы тут, можа, нават і не падыскатаваць, а пагадзіцца з вами. А мы зараз кажем з вами конкретно про санкции, которые вводятся да ўсіх сектараў беларускай эканомікі. Про тое, чего подкутаюць простыя людзі. Вось давайте працягнем дыскусію на гэту тэму. Давайте. Каб не ўводзіліся санкцыі на рэжым Лукашэнкі, справа ў тым, што вы кажаце, Казахстан абыходзіць. Вы уявіце, якой бы абыход санкцый праз Беларусь, праз гэты просто поток быў бы, бо Беларусь гэта бліжэйшы саюзнік Лукашэнкі. Фактычна гэта было бы адкрыта, усе гэтыя чыпы, уся гэтая тэхніка, яна бы шла праз Беларусь у Расію, і тыя ракеты, якія ляцяць зараз, да, яны абыходзяць, але гэта даражэй, гэта складаней, іх вырабляецца менш. Калі б гэта просто было адкрыта, мы бы побачылі у десяткі раз больш дронаў расійскіх ракет, якія забіваюць украінцаў. Ведаеце, вось гэтым пытанне. Можа, я скажу, адкрыю да вас таямніцу, але все гэтыя тавары так ідуць праз Беларусь. Просто пунктом призначения датычна Казахстан, и эти товары пересекают белорусскую межу. Одна эффективная санкция, действенная, вот, которая небяспечна была для режима Лукашенко, это ввел польский урад, аднойчы пригрозил только, а зараз увел, это спынение транзита товаров. Я нагадаю, товаров. Вот я не одобряю, потому что это гуманитарный переход, который был зачинен сапраўды, это дзейнічала на карысць Путину, то, что грамадзяне не могли рухаться. Але вось, калі мы кажем про товары, которые сапраўды идут в Россию спокойно праз Беларусь, и гэта все працягваецца, альбо ідуць праз іншыя краіны, которые я тут назваў. Так давайте про гэта казаць і адмовімся ад гэтага неразборлівага падыхода, каб
мы казали про санкцыі ў дачыненні да ўсёй краіны, калі мы кажам пра сінхранізацыю санкцый Беларусі з Расіяй, тады пакутаюць, я паўтару свой тэзіс, і вы не можаце яго спрэчыць, пакутаюць ад таго падыхода простыя беларускія людзі. Калі мы гэта санкцыйная палітыка не ёсць разборлівая, то яна не толькі бессэнсоўная, яна шкодная, яна дапамагае Пуціну акупаваць. Адзіны эфектыўны падыход, который вот, за апошнія 5 год быў, это падыход Злучаных Штатаў, тому што ён прывёў да дзейсных вынікаў. Вось яны прыйшлі, перамовілі, настаялі, мы не ведаем, што адбывалася кулуарна, які ціск там праходзіў, але мы ведаем вынік, выйшлі дзесяткі людзей на свабоду. Вось гэта прадуманы падыход, калі штосьці у чымсьці можна саступіць, а некаторыя санкцыі трэба адмяняць уже зараз, которые нідзе не б'юць по Лукашэнку, але б'юць по беларусам. Давайте пра іншае яшчэ пагаворым. Давайте яшчэ пагаворым, як санкцыі падтрымліваюць беларускі рэжым і рэжым Пуціна. Давайте пагаворым пра тое, як у выніку еўрапейскіх санкцый павялічылась колькасць продажу кітайскіх тавараў у Беларусі, колькасць продажу беларускіх таваров. Ну вот экспортные товары заменил белорусские другоякостные товары альбо товары с Китая. То есть мы допомагаем еще Сі Цзіньпіну, который так само не есть демократичным кіраўніком. Вось вынік гэтай stupid position. Вось вы выказалі пазіцыю, што дзякуючы пазіцыі Злучаных Штатаў Амерыкі адбылося вызваленне палітвязняў. То бок вы пацвярджаеце, што санкцыйны ціск ён дае магчымасць уплываць на рэжым Лукашэнкі, каб ён змяняў палітыку. І нават сённяшняе заяўленне Лукашэнкі пацвярджае гэта. Ён кажа, так, санкцыі на нас ціснуць, трэба штосьці рабіць, каб іх зняць. І гэта прымус да змены палітыкі. Вось да чаго мы прыйшлі. Я яшчэ раз дакладна патлумачу, за што я выступаю. Я кажу пра тое, што ёсць эфектыўныя санкцыі, і яны эфектыўны толькі тады, калі яны б'юць па тых прадпрыемствах, которые працуют на оборонную промысловость российскую, которая допомагает забивать украинцев. Санкции повинны быть самыми жесткими. Калі санкции працуют у дачыненні до тых, хто ладзіць рэпрэсіі ў Беларусі і вось, і бізнесменаў да іх датычных. Все, на гэтым кропка. А калі мы кажам агулам про сектаральныя санкцыі, которые накладываются на всю экономику беларусаў, за гэта платяць беларусы, а режим жырэе і умацоўваецца. І Россия яшчэ больш акупуе нашу краіну, потому что за апошнія 5 год уплыў России ў Беларусі вы не можете гэта адмаўляць, толькі павялічыўся. Усё гэта дзякуючы непрадуманай санкцыйнай палітыцы. Таму так, эфектыўныя санкцыі так, але неэфектыўным санкцыям не, і ніякага агульнага падхода, ніякай синхронізацыі. Пытанне ў тым, што тое, што рэжым Лукашэнкі спрыяе у паглыбленню Расіі і, як вы кажаце, акупацыі па сутнасці Беларусі, гэта фактычна адказнасць рэжыму Лукашэнкі. Калі б ён не рабіў тое, што ён робіць, міграцыйны крызіс, саўдзел у агрэсіі, працяг рэпрэсій, гэтых бы санкцый не ўводзілася фактычна. То бок, калі мы кажам пра акупацыю Беларусі, яна адбылася даволі раней. Калі Лукашэнка даў магчымасць па сутнасці увесці расійскія вайска з тэрыторыі Беларусі, ён даў тэрыторыю Беларусі для гэтага. І таму гэта яго адказнасць тое, што ён уцягнуў Беларусь у арбіту Расіі, а ніякія санкцыі, якія, дарэчы, ціснуць так ці інакш і на рэжым Лукашэнкі, і на Расійскую Федэрацыю. Артём, это адказнасць Лукашэнкі, а наша адказнасць дапамагаць яму і дапамагаць Пуціну, як это сёння робіце дэ-факта вы, просто за неразумнага падыхода. Альбо супраціўляцца. Вот я выбіраю шлях супраціўляцца, і гэта шлях разумнага падыходу. Все. То бок вы кажаце, што санкцыі, якія не дазваляюць праводзіць на тэрыторыю Беларусі і ў Расію мікрасхемы для ракетаў, гэта фактычна дапамога Лукашэнкі і Пуціну. Я кажу про тое, што санкцыі, которые не б'юць па рэжыму Лукашэнка і Пуціну, а б'юць выключна па беларускаму народу, шкодна, іх трэба тэрмінова адмяняць, таму што яны дапамагаюць Пуціну і Лукашэнка. А для таго, каб мікрасхемы не шлі ў Расію і не дапамагалі запіваць украінцаў, для этого трэба сістэмны падыход. І для гэтага трэба, каб дэмакратычныя сілы нарэшце навучылись называць імя Пуціна як галоўнага агрэсара і называць іншыя краіны без закрыцця транзіту, праз которые немагчыма спыніць вось падтрымку пуцінскага рэжыма ў вайне з Украінай. Давайте зробім гэта. І вось таму на самом пачатку я казаў, што прынцыповая рэч тычыцца гарманізацыі санкцый, гэта кантроль над абыходам санкцый, у тым ліку праз трэцяй краіны, чым тым ліку займаецца зараз Еўрапейскі Саюз. Гаспадарства, мы неўзабаве працягнем нашу дыскусію, але давайте вось яшчэ паглядзім сюжэт, які зрабіў Віталь Бабін, які крыху пашырыць тэму сённяшняга двубою, а пасля вернемся ў студыю. Неадкладна прыняць жорсткі 19-й пакет санкцыяў, накіраваны на асноўныя крыніцы прыбыткаў Расіі. Дэпутаты Еўрапарламенту заклікалі Еўракамісію, Раду Еўразвязу увесці эканамічныя абмежаванні не толькі супраць Крамля, але і яго хаўруснікаў, у тым ліку супраць Беларусі.
Калі беларускія ўлады будуць і надалей і яшчэ больш актыўна дапамагаць Расіі у вайне супраць Украіны, калі гэты тренд будзе толькі ўзмацняцца, то, канешне, цалкам магчыма, што такія санкцыі будуць уведзены. Пакуль гэтыя пагрозы, гэта свайго кшталту інструмент ціску. Гэткая захада Еўропы сталася адказам на апошнія гібрыдныя атакі Расіі, у прыватнасці на парушэнне паветранай прасторы краінаў Еўразвязу і НАТО. 19-ы санкцыйны пакет, хутчэй за ўсё, закране энергетычную і фінансавую галіну Расіі, а таксама гандлёвыя абмежаванні. Усё гэта можа закрануць і рэжым Лукашэнкі, які актыўна дапамагае Крамлю ў вайне супраць Украіны. Давление будет нарастать и за агрессию, и за гибридную агрессию и так далее. То бишь ситуация как бы, не знаю, патовая. У Лукашенко нет желания, но и Европейский Союз не будет приходить к Лукашенко и говорить, что мы должны для тебя сделать, чтобы ты поменял свою политику в отношении нас. Так не работает. Уніфікацыя санкцый у дачыненні Расіі і Беларусі, прынятая летась, дазволіла закрыць асобныя магчымасці іх абыходу. Да прыкладу, продаж у Беларусь тавараў двайнога прызначэння і тэхналогіяў, куплю золата і іншых дарагіх металаў з Беларусі, а таксама увоз з Еўропы і США дарагіх аўтаў, якія ў выніку траплялі на расійскі аўтамабільны рынок. Очень много, скажем так, неудобств, сложностей, конечно же, появляются из-за таких стран, как Венгрия, Словакия. Потому что в том или ином санкционном пакете должно быть условно там 20-30 юридических лиц белорусских, а до финального списка, то есть доходит там 3-5, бывает даже одна компания, как это было, например, в случае с МЗКТ. На фоне еўрапейскіх эканамічных абмежаванняў Менск тым часам працягвае дыялог з ЗША, дабіваецца частковай адмены санкцыяў супраць Белавіі, вынікам чаго было вызваленне некалькіх дзясяткаў палітычных вязняў. Дык можа і Еўропе варта дамаўляцца з Лукашэнкам, каб спрыяць пазітыўным працэсам унутры Беларусі. Найбольш спрыяльным быў сапраўды такі мікс з аднаго боку з ціску і з прапановай да размоваў, што вось Лукашенко, вы ведаеце, што мы ад вас чакаем, вось нашы патрабаванні, вырашаеце, будзеце гэтыя патрабаванні сапраўды выконваць, тады мы можам дамовіцца. Зрэшты, на рэжым Лукашэнкі прапаноўваюць ажыццяўляць не толькі эканамічны, але і дыпламатычны ціск. Гэтак падчас адмысловай канферэнцыі ў Рызе прадстаўнік МЗС Латвіі Улдыс Мікуц заклікаў ізаляваць менскі рэжым, які сур'ёзна пагражае рэгіянальнай бяспецы. Артём, глядзіце, вось на фоне таго, што мы таксама бачым агентурную дзейнасць рэжыму Пуціна і Лукашэнкі ў Еўропе, ёсць такая засцярога, што ў выніку гарманізацыі санкцый таксама будуць і пытанні да ўсіх іншых грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Маўляў, гэта таксама пагроза, там на працу устроіцца больш складана і гэтак далей. Дык вось, ці існуе нейкая праца у дачыненні таго, каб гэтага не адбылося. Каб вось такі падыход не меў месца. Таму што, ўсё ж такі, мне здаецца, што перажыванні сур'ёзныя па той простай прычыне, што мы ведаем. Калі в Европе прымаюцца нейкія законы, то яны дзейнічаюць. І чалавеку на месцы звычайна, ён можа нават не мець нейкіх там стэрэатыпаў ці палітычных перакананняў, але ён проста будзе дзейнічаць згодна з указаннем зверху і не асабліва задумвацца аб тым, што за гэтым указаннем стаіць, як яго трактаваць. Па-першае, давайте падзяляць усё ж такі гандлёвыя санкцыі, гарманізацыя санкцый. Гэта адзін накірунак. Другі накірунак гэта тое, што робяць еўрапейскія краіны дзеля таго, каб павялічыць сваю бяспеку, проста сыходзячы з інтарэсаў нацыянальнай бяспекі. Зразумела, мы, як беларускія дэмакратычныя сілы, павінны адстойваць інтарэсы беларусаў у першую чаргу. І на ўсіх сустрэчах, і ў Брусэлі, і ў Парыжу, і дзе ж толькі можна, гэта пытанне ўздымаецца. Але праблема заключаецца ў тым, што, на жаль, рэжым выкарыстоўвае у тым ліку грамадзян Беларусі для сваіх акцый, для сваіх падрыўных акцый, і гэта ўплывае на ўспрыняцце у тым ліку ў Польшы, у Літве і ў іншых краінах Еўрапейскага Саюза. І кожная дзяржава
на жаль, я вымушаны гэта канстатаваць, яна будзе сыходзіць у першую чаргу са сваіх інтарэсаў. Мы спрабуем рабіць усё магчымае, каб да беларусаў не было такое ж стаўленне, як да расейцаў. Але, на жаль, вось гэтыя агентурныя сеткі, якія выкарыстоўваюць, яны, дарэчы, выкарыстоўваюць і мясцовых жыхароў, і там і літоўцаў, і украінцаў, і розных. Але ў тым ліку, на жаль, і беларусаў. Гэта велізарная праблема, з якой мы сутыкаемся. Што тычыцца візавых пытанняў, зразумела, проста колькасць дыпламатаў, якія зараз знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, у беларускіх амбасадах, ну, яна, зразумела, меншая. Проста консулы не паспяваюць апрацоўваць ту колькасць запросаў ад грамадзян Беларусі, якія хочуць атрымаць тую ці іншую візу. Таму ўсё ж такі я всіх заклікаю глядзець у першапрычыны, чаму так адбываецца. Гэта палітыка Пуціна і палітыка рэжыму Лукашэнкі. Віталій, вот тут на гэтым фоне якраз такі, калі Крэмль выкарыстоўвае у тым ліку і грамадзянаў Беларусі для стварэння пагрозаў краінам НАТО, ну, прытым наўпроставых пагрозаў, ну і тут нават адбываюцца наўпроставыя анонсы таго, што ў тым ліку грамадзяне Беларусі будуць выкарыстаныя на тэрыторыі краінаў Еўрапейскага звязу для правядзення дыверсій. То бок і Крэмль гэта заяўляе адкрыта вуснамі сваіх разнастайных агентаў і сваіх структур кшталту службы знешняй выведкі. Адпаведна, ну, Еўрапейскі звяз рэагуе на гэтакія пагрозы. І якім чынам тады вы прапаноўваеце пераканаць еўрапейскі звяз, што не трэба гэтая гарманізацыя санкцый, не трэба сектаральныя санкцыі, таму што ў іх все-таки таксама вот пазіцыя, якая заходзіць за забеспячэнне іх нацыянальнай бяспекі. Ну, як вядома, лепшая абарона – гэта напад. І калі не змагацца за Беларусь сёння, то Беларусь яна ўжо становіцца і стане 100% плацдармам для нападу на краіны Балтыкі. Таму, калі, на жаль, вось сумна назіраць, калі палітыкі з папулістскіх альбо проста з такіх недастаткова разумных падыходаў кажуць пра ізаляцыю Беларусі, пра тое, што найбольш эфектыўны шлях – это ізалявацца ад Беларусі, пабудаваць гэты мур, но асабліва это датычна краін Балтыі, то гэта значыць, што такія палітыкі, яны перадусім спрыяюць павелічэнню пагрозы для сваіх уласных грамадзян таксама. Таму што калі б не было вось гэтага беларускага балкона, калі б Беларусь была часткай еўрапейскай прасторы, то тады бы не было, можа быць, нават не было варвання в Украіну, таму што фронт бы быў зменшаны нашмат і не ставала б сёння пытання пра агрэсію на Літву, Латвію ці Эстонію. Ну, мы бачылі вельмі шмат палітыкаў, которые капалі як бы яму для сваіх нацый у мінулым. Мы памятаем, хто заключаў мір з Гітлерам, да, хто вось іншыя памылковыя рашэнні рабіў, ад которага потым пакутавалі нацыі і страчвалі сотні тысяч, калі не мільёны там сваіх грамадзян. Вот і сёння адбываецца прыкладна тое ж самае. Наконт тезісаў, разумееце, Артём, то, што вы кажаце, і то, што я чую ад вашай каманды, а часам ад офіса Святланы Ціхамноўскай, ну так, в адказ на пытанне яны вымушаны адказаць, ну так, дзесьці ў кулуарах мы таксама кажам пра праблемы беларусаў. Але калі мы пачытаем справаздачы, і калі мы пачытаем публікацыю ў СМІ, якія месседжы даносяцца, то санкцыі, чарговая сустрэча, санкцыі, дэлегацыя большасці паехала в парламенцкую асамблею Савета Европы, санкцыі без разбору. І зноў-такі кажу, просто ваша пазіцыя крывадушная. З аднаго боку вы просіце грошы для сябе, для забеспячэння сваіх офісаў, а з іншага боку просіце эканамічных санкцый для ўсяго беларускага народу. Без разбору. Вот зараз прагучала, ну это же смешна просто. Люксавыя аўто яны забараняюць увазіць там Беларусі, нават в Россию. Ну, это значит, немец Мерседес будет продавать меньше, больше грошей, больше валюты застанутся у Лукашенко, больше валюты застанется у режима Путина. И вот таких вот санкций, таких вот безглуздых прикладов вельмі шмат. Ну, а одночасно гандаль праз мяжу ідзе, товары подвойнага прызначэння спокойно ідуць, нібыта в Казахстан, пересекаюць мяжу з Беларусю, там ідуць в Россию и так далее. З усіх бакоў яны пересекаюць мяжу России и Беларусі. Таму для того, каб вырашыць гэта пытанне, трэба, па-першае, комплексны падыход, па-другое, сёння трэба змагацца за Беларусь. Лукашенко, безумоўна, мы ведаем, хто вінаваты. Засталося вырашыць, што рабіць. Вот, ну, я просто заклікаю зараз, не дапамагайце Пуціну і Лукашенку ізаляваць Беларусь ад Еўрапейскага звяза. Пачуйце. Для пачатку хай гэта пачуюць дэмакратычныя сілы. І вот першы крок, разумееце, зміцер, который трэба зрабіць. Не трэба казаць, замест з аднаго боку, калі вводзяцца санкцыі, некаторыя нашы палітыкі, которые маюць больш
трибуны сярод міжнароднай супольнасці кажуць, ну это ж наша заслуга. Калі беларусы ім пачынаюць казаць, што ну глядзіце, а вот візавае абмежаванне, а мы тут ні пры чым, нас жа не слухаюць. Гэта не так. Слухаюць. Беларускія дэмакратычныя сілы слухаюць на захадзе. Сёння ўсе дэмакратычныя сілы па сутнасці разам взятыя з'яўляюцца Міністэрства замежных спраў. На нас праслухоўваецца, гэта пазіцыя ўплывае на пазіцыю еўрапейскіх палітыкаў. Таму тое, якія міжнародныя санкцыі вводзяцца, это 100% ёсць, хай не 100%, там, не 90% уплыў беларускіх дэмакратычных сіл, але роля вялікая ёсць. І тое, што зараз еўрапейскі звяз узяў стратэгію на ізаляцыю ад Беларусі, трагедыя для нашай беларускай нацыі. У гэтым вялікая віна не толькі Лукашэнкі, але дэмакратычных сіл. А у нас я бы тут просто хацеў заўважыць, што вы зноў заводзіце гэтую маніпуляцыю, што мы выступаем за ізаляцыю Беларусі ад Еўропы. Не, так. Ну не, гэта не так. Гэта ніводнага заявы, што ізалюеце Беларусь ад Еўропы. Не, наадварот, не будуйце наоборот. Введзіце санкцыі. Ну так санкцыі, гандлёвыя санкцыі, каб рэжым і Пуцін не зараблялі. Гэта не тое самае. Давайте не маніпуляваць. Гэта не тое самае. Гэта спроба не даць магчымасці зарабляць рэжыму Лукашэнкі і Пуціна. Да. Вот, а то Пуцін збеднеў, Лукашенко перастаў ездзіць на люксавых авто. Як вы дапрацаваліся? А вот беларусы зараз маюць праблемы з пераводам грошай за мяжу. Лукашенко не мае. Давайте паглядзім на эканамічную сітуацыю ў Расіі, якая у тым ліку зараз не можа утрымліваць Лукашэнку як раней. Калі апошні раз Расія давала грошы Лукашэнцы? Давайте на гэта таксама паглядзім, на макраэканамічныя паказчыкі. Ну давайте паглядзім, а за кошт чаго гэта забяспечваецца? Давайте паглядзім. Вось толькі сёння прыйшла інфармацыя пра тое, што проста друкуюць грошы. Гэты рост забяспечваецца такімі экстэнсіўнымі метадамі. Артём, вы ведаеце, колькі будзе дважды 2? Дважды 2 будзе 4. А вот вы ведаеце, што адбываецца, калі еўразвяз еўрапейская супольнасць сыходзіць з Беларусі? Калі еўразвяз сыходзіць з Беларусі, туды прыходзяць маскалі. Туды прыходзяць рускія, акупуюць нашу краіну. Это дважды 2 – 4. Таму давайте спрыяць таму, каб еўразвяз больш актыўна ўдзельнічаў і актыўна працаваў у Беларусі. Ніякіх дадатковых санкцый, апроч тых, которые сапраўды спрыяюць ізаляцыі. Давайте спрыяць, давайте казаць, што Лукашенко змяняй палітыку, каб еўразвяз прыйшоў. Давайте спрыяць гэтаму. Ну, чаму не? Лукашенко. Ну давайте агучваць гэтую пазіцыю. Давайте агучваць гэтую пазіцыю, бо самая простая пазіцыя казаць: а давайте просто перагарнём старонку, як яно ёсць, хай ён будзе там працаваць як раней. Не, гэтага немагчыма дапусціць, бо давайте шчыра глядзець, ён палітыку робіць. Якую? Всё прасцей. Артём, всё прасцей. Сёння ў Еўропе вельмі шмат, вот ведаеце, у чым праблема? Часам людзі кажуць, хочуць зрабіць немагчымае, не робяць то, што могуць. Так вось, у нас ёсць сёння сапраўды дэмакратычных сіл, ёсць лабісты дэмакратычных сіл, которые дапамагаюць ім ахову, да, вось, забяспечваюць ім ахову, аплачваюць ім офісы, забяспечваюць ім заробкі. Вот, на жаль, гэтыя лабісты дэмакратычных сіл, вот, вузкай групы дэмакратычных лідараў, яны не сталі лабістамі беларускаму народу. І чамусьці адны і тыя ж самыя людзі, вот давайте Ландсбергса возьмем, адначасна, да, падтрымлівае там офіс Светланы Ціхановскай і уводзіць санкцыі супраць простых беларусаў, візавыя абмежаванні, і не трэба хлусіць пра тое, што гэта звязана выключна з адсутнасцю дыпламатычнага прадстаўніцтва Беларусі. Это не так. Літва па сутнасці перастала выдаваць візы, калі Польша гэта працягвала рабіць, дзякуй Богу, і зараз працягвае рабіць. Давайте паспрабуем хаця б зрабіць вось гэтых візаві і кантактаў лабістаў беларускіх дэмакратычных сіл у лабістаў беларускага народу і сказаць: сябры, падтрымлівайце не толькі нас, і перадусім не толькі нас, ну не толькі давайте нам падтрымку, але тым беларусам, которые засталіся там, пакутуюць і працягваюць змагацца за нашу краіну супраць рэжыма Лукашэнкі. Удар Віталь, а давайте вот якраз цяпер і паслухаем, собственно, яшчэ аднаго прадстаўніка дэмакратычных сілаў, у якога вы ўжо тут ускосна згадалі, менавіта якраз пра пытанне санкцыяў і ўвогуле таго, што нас з гэтым чакае. Давайте паслухаем, што нам сказаў Франак Вячорка. Санкцыі уніфікуюцца, каб спыніць ваенную машыну Расіі. Беларускія ваенныя прадпрыемствы працуюць на вайну, ажыццяўляюць замовы для Расіі, зараз адкрываюць новыя заводы вайсковыя. Расія гэта робіць з разлікам, што Украіна не зможа біць у адказ, калі это будзе на беларускай тэрыторыі. І санкцыі, якія вводзяцца развязам, яны ўсе за апошнія гады былі ваенныя менавіта, каб спыніць ваенна-прамысловы комплекс. Таму, канешне, гэта правільна,
спыняць военную вытворчасць на тэрыторыі Беларусі і караць за гэта лукашэнкаўскі рэжым. Наконт праваабарончых санкцыяў, то ўжо некалькі гадоў не было такіх санкцыяў, і мы не бачылі гэта, таму што ўся ўвага змясцілася на вайну. У прынцыпе, зараз не колькі трэба пашыраць колькасць санкцыяў, а трэба закрываць лазейкі. Зараз вельмі важна закрываць схемы, якімі карыстаецца лукашэнкаўскі рэжым і расійскі рэжым для абыходу гэтых санкцыяў, каб яны не маглі зарабляць на вайне, каб не маглі забіваць людзей, каб не маглі рэпрэсаваць, таму што праз грошы даюць магчымасць Лукашэнку плаціць сілавікам, КГБшнікам і знішчаць і беларусаў, а Расіі знішчаць украінцаў. І вось тут, Віталь, у мяне якраз пытанне да вас. Таму што мы тут гаворым пра магчымасці нівеляваць здольнасці рэжыму зарабляць грошы, якія будуць ісці на падтрымку расійскай вайны супраць Украіны. І вы ўзгадалі, што вот, напрыклад, Мерседес не заробіць на продажы сваіх аўтамабіляў, гэтыя грошы застануцца ў Расіі. Ці вам не здаецца, што гэта тэзіс расійскай прапаганды? Ну, бо ў іх у наратыве пастаянна прысутнічае такая ж самая дэфініцыя, маўляў, што гэта Еўропа не набывае ў нас газ, яны не заробяць, у іх там кошты падымуцца і гэтак далей. Ну і, маўляў, гэта таксама все як бы ўплывае на тое, што грошы застануцца ў нас і гэтак далей. Гэта таксама адзін з тэзісаў, які яны прасоўваюць. Не, ну, России выгодно продавать свой газ. Я же не закликаю куплять российский газ. Вот как раз не куплять товары, которые экспортует Россия, это правильно. Потому что тогда Путин не мае валюты. А вот Франок схлусил уже в эфире. И он сказал, что санкции не вводятся, да, новые. А мы только что слухали до этого там про люксовые автомобили, да. Санкции, почекайте. И он сказал, что не введены санкции. Вводятся только санкции, связанные с военной промысловостью. Это неправда. Ну, нет, он сказал, что экономичные санкции только в звязку с войной. Это хлусня, потому что опошние санкции, которые вводились до этого, опошний год, я еще раз повторю, секонд-хенд, вайсковая промысловость, ну, может быть, Франок классификуе это по-іншаму. Падтрыманыя автомобили, которые белорусы ввозили с Злучаных Штатов в основном, теперь яны, ну, так само их ввозят, правда, праз третьи краины, но уже дорожей. Знову белорусы платят дорожей, а найбольше яны купляют зараз китайский автопром. Вот зараз люксовые авто. Это кого не падтрымліваюць? Автопром не падтрымліваюць? Так вось, калі европейский звяз, и, до речі, гэта европейские аналитики уже признали, то, что першасныя санкции, многие на у дачыненні до России, яны были помылковые, калі пачалася война супраць Украины, российская агрессия, то, як вы памятаеце, многие российские побытовые товары, там, например, электрочайники, гэтак вопратку перестали ввозить у Россию. И у России россияне замест того, каб валюту отдавать на захад, яны захоўвалі яе ўнутры краіны, і гэта дапамагло на першым этапе стабілізаваць расійскую эканоміку. Гэта ўжо прызнаны факт многімі аналітыкамі заходнімі, то, што вось гэтыя неабдуманыя санкцыі, яны могуць не толькі, скажем, не дзейнічаць, але наадварот дапамагаць режиму Путина. Я кажу про то же самое. Давайте читать европейских аналитиков, давайте разбираться, что было зроблено слушно, а что было зроблено кепска. Ну и, снова-таки, не паўтараць помылок, которые уже были зроблены у мінулым. Што тычыцца праваабарончых санкцый, я паўтаруся, што праваабарончыя санкцыі сапраўды не вводзяцца. Што тычыцца вайсковых, тут размова про тое, што падставы для ўвядзення... Расскажыце пра люксовыя автомобілі. Паслухайце, падстава для ўвядзення санкцый гэта саўдзел у агрэсіі супраць Украіны. Не за тое, што рэпрэсія адбываецца, а за гібридную агрэсію і за агрэсію супраць Украіны. Гэта падставы санкцыяў. Вось калі Беларусь і рэжым Лукашэнкі перастануць дапамагаць вайсковай машыне Расіі, тады размова будзе іншая. Тут размова пра змену палітыкі. Чаму мы спрабуем змяніць палітыку Еўрапейскага Саюза, якая, дарэчы, даволі у большай ступені даволі лагічная. Слухайце, не рабіце агрэсію супраць Украіны і не рабіце гібридныя атакі супраць еўрапейскага звязу, і тады мы зменім сваю палітыку. Але мы кажам, не, вы змяняеце сваю палітыку перш за тое, калі рэжым Лукашэнкі пры падтрымцы Пуціна зменіць сваю палітыку. Вось тут пра суб'ектнасць рэжыму. Артём, давайте вось разберем вашу прамову сённяшнюю, да, вось по фразам. Колькі разоў вы сёння сказали беларускі рэжым, ну калі у вас і колькі раз вы сказали беларусы, беларускі народ. Калі для вас і для вашай палітычнай сілы сапраўды аб'ектам галоўным і суб'ектам з'яўляецца беларускі рэжым, ну гуляйцеся ў гэту гульню. Потому что наша задача, и тады мы можем и мусим размаўляць. Прабачце, потому что израильский премьер размаўляе с Хамас, потому что его закладники
Потому что он бароніць людей, которые сегодня под страхом смерти. Разумеете, он бароніць своих людей. И тады можно размаўляць, и трэба размаўляць и с забойцами, и с террористами, каб их вызволить, каб им дапамагчы. А становиться в позу в бяспечнай еўрапейскай краіне, а просить сродкі, зноў-таки паўтаруся, просить бессаромна сродкі, не, нават, про гэта еще сегодня поговорим, на свое уласнае існаванне и при гэтым лабіяваць санкцыі эканамічныя, которые закранаюць інтарэсы мільёнаў беларусаў, вось гэта крывадушша, гэта лицемерие, кажучы по-руску. Санкцыі павінны быць, але санкцыі павінны быць якасныя. І яшчэ раз паўтаруся, трэба рабіць рэвізію санкцыйнай палітыкі. Тое, што працуе, можа ўзмацняць, можа выходзіць на новыя пазёмы, а тое, што не працуе, трэба адмяняць тэрмінова і прызнаць свае памылкі. Вось калі вы кажаце пра тое, што размаўляць з кім заўгодна, згодны, трэба размаўляць. Мы таму і прапановваем гэтую канцэпцыю нацыянальнага дыялогу, круглага стала. Давайте дамаўляцца. Таму саму рэжыму Лукашэнкі. Бо беларускі народ, я ўпэўнены. Вы ліст написали Лукашенко? По телефоне? Публічная заява. Ну, гэта, ведаеце, вы ўжо пачынаеце такую дыскусію. Палітычная пазіцыя дэмакратычных сілаў, у тым ліку, і аб'яднанага пераходнага кабінета, і у тым ліку большасці ў Коардынацыйнай рады, яна агучана. І гэта мы зараз кажам пра фіксацыю гэтай пазіцыі. Тое ж самае, і сёння выйшаў той жа Церцель там ці хто, і кажа, мы выпрацавалі сваю пазіцыю, яны таксама і агучылі. Гэта зараз абмен пазіцыямі. Калі далей пойдзе да нейкіх размоваў гэтага чагосьці яшчэ, там будуць абмяркоўвацца менавіта санкцыі, тыя, за якія мы выступалі, якіх дамагаліся. А калі вы казалі з самага пачатку, што не трэба ніякіх санкцый, гэта ўсё дрэнна, гэта б'е па беларускаму народу, не трэба санкцыю, не трэба санкцыю. Беларускі народ прасіў санкцыі ў 2020 годзе вельмі тэрміновых, трэба было вводзіць. Я ў тым ліку казаў пра гэта. На жаль, яны не былі введзены. Тады павінны быць введзены моцныя. Зараз, конечно. Давайте з іншага боку, давайте пра тое, хто і як фармуляваў пазіцыю еўрапейскага звяза. Да? Ось калі санкцыі патрэбны былі ў 2020 годзе, яны не былі введзены, а ў 2021-2022 уже было, мякка кажучы, позна, і эфектыўных санкцый было там вельмі мала, то вось глядзіце, лабіявалі ізаляцыю беларускіх прадпрыемстваў і заводаў. Ну, яны перасталі рабіць прадукцыю на захад, прыйшлі рускія, сказалі рабіць нам зброю, цяпер яны робяць зброю. Вот на гэты бок можна і з гэтага боку на эту сітуацыю паглядзець. Хто паспрыяў таму, каб зараз беларускія заводы замест того, каб запчасткі вырабляць, напрыклад, на Польшу, сталі рабіць снаряды Пуціну. Можа, вы і ваша палітычная структура, хто лабіяваў ізаляцыю тых заводаў? Ні ў якім разе. Рэжым Лукашэнкі, які ў самым пачатку, вось вы кажаце, 20-21 год, у яго была магчымасць, але адбылася тое, што адбылося. Адбыўся люты 22 года, і саўдзел Лукашэнкі, вось той самы Я абвяшчаю сваю пазіцыю. Рэжым Лукашэнкі злачынца. Я просто вас заклікаю, не саўдзельнічайце ў злачынстве, не дапамагайце Лукашэнку і Пуціну душыць беларускі народ дадатковымі безглуздымі санкцыямі. Вось, дарэчы, давайте яшчэ паговорым пра змену пазіцыі, таму што мы ўзгадвалі аб гэтым. Дык вось уніфікацыя санкцыяў еўразвязу супраць Беларусі і Расіі, мне здаецца, цалкам магчымая, але можа ніяк не паўплываць на таталітарны рэжым Александра Лукашэнкі. Так мяркуе вядомы расійскі палітолог Станіслав Белковскі. Давайте послухаем, что он сказал. Ничего нового Александра Григорьевича Лукашенко не ждет. Сама унификация санкционного режима весьма реальна. Вопрос в том, насколько здесь Европа будет следовать в фарватере Трампа. Потому что Трамп-то готов частично снять санкции с Беларуси и, во всяком случае, готов легитимировать Александра Лукашенко как президента РБ. То есть превратить его из лидера-изгоев в легитимного правителя. Также, вероятно, если Трампу удастся добиться большого перемирия в Украине, он частично снимет санкции с РФ. Что будет делать в этой ситуации Евросоюз? С одной стороны, он сохраняет психологическую зависимость от США, остаточно унаследованную от уже уходящего в прошлое американо-центричного мира. С другой стороны, как готовясь к войне с Россией, рассматривает как одну из стержневых идей оснований новой идентичности Евросоюза, он санкции снимать не должен. Лукашенко, как и Путин, превратил свою страну в замкнутый тоталитарный анклав. В этом смысле никакие внешние воздействия на этот анклав серьезно не влияют. Панове, у меня апошняе пытанне, па хвілінцы літаральна нам застаецца адказаць. Дык вось, што тады у той сітуацыі, якая складваецца цяпер, асабліва з улікам наяўнасці амерыканскага трэку, патрэбна дэмакратычным сілам рабіць дзеля таго, каб сітуацыю у першую чаргу внутры Беларусі палепшыць. Віталь, давайте з вас пачнем.
Ну, трэба дапамагаць развіваць гэты вектор амерыканскай палітыцы, трэба рабіць рэвізію санкцыйнай палітыцы і палітыкі, і сапраўды трэба адрозніваць Расію ад Беларусі, нават Расію ад Беларусі в цэлым, і затым беларускі рэжым, конечно, ад беларускага народу. Трэба перагляд татальны, глядзець, што спрацавала, што не, і падтрымліваць амерыканцах у тым, што ўжо працуе. Відавочна, што сёння вось гэты дыалог з рэжымам Лукашэнкі з патрабаваннем вызвалення палітвязняў, з патрабаваннем, я спадзяюся, наступным спынення рэпрэсіяў. Гэта працуе, і гэта трэба працягваць. Іншага проста выйсці няма, все астатняе ўжо зайшло ў тупік. Калі коротка, пазіцыя даволі простая. Трэба, як тое, што і робіцца, выстаўленне прынцыповай пазіцыі да рэжыму Лукашэнкі з боку нашых заходніх партнёраў, гэта спыненне рэпрэсій, вызваленне ўсіх палітвязняў і пошук шляху да нацыянальнага дыялогу таго самага круглага стола. Гэта тое, што ён можа зрабіць, гэта тое, што ў яго руках. Наступныя крокі, тое, што можа нашы заходнія партнёры, тое, што мы лабіюем, каб ён перастаў дапамагаць вайсковай машыне Пуціна. Гэта ўжо наступны крок. Гэтая пазіцыя даносіць нашыя партнёры, і мы бачым, што вось тыя санкцыі, за якія мы змагаліся доўгія часы, за колькі крытыкі, вось і ад Віталя, шмат каго атрымалі, але менавіта зараз яны прыводзяць да вызвалення людзей. Менавіта зараз яны прывядуць да іншых крокаў змены палітыкі рэжыму Лукашэнкі. Гэта ўсё была праца дэмакратычных сілаў, і яна была стратэгічная, даволі складаная, бо было шмат тых, хто гэта крытыкаваў. Зараз мы бачым першыя вынікі. Я спадзяюся, пабачым яшчэ больш. А ў гэтым сэнсе трэба лабіваць далей, гэтую пазіцыю працягваць. Зняццё санкцый у абмен на змену палітыкі унутранай, рэпрэсіўнай, знешняй, агрэсіўнай. Толькі чамусьці вы кажаце пра адваротнае. Дзякуй, вялікі спадарства. У нас, на жаль, скончыўся час. Гэтую дыскусію можна працягваць яшчэ доўга. Паважанае спадарства, вам таксама дзякуй вялікі за ўвагу. Вы глядзелі праграму «Двубой». Но мне толькі хочацца нагадаць, што так і з тэрарыстамі вядуцца размовы. Толькі ў гэты час, як я ўжо калісьці казаў, рыхтуецца група захопу. Так што дзякуй вам вялікі, добрага вечару. Змагайцеся.